Дабры дзень усім добрым людзям. Вось надбаў сабе такія адмысловыя пальчаткі для раварыста. Гэта такая вядомы бренд Fox. І гэтыя такія пальчаткі, яны зроблены спецыяльныя. Гэта не хадзіць у грыбы, не на лыжах катацца, гэта для ровара. У чым іх адметнасць? У тым, што, калі бачыце, вось тут на пальцах у іх такія спецыяльныя нанесено пакрыццё, каб ціснуць газ ды тормоз. Таксама яны могуць добра працаваць з сэнсарным экранам. Тут перфарыраваная такая тканіна, каб рукам было камфортна трымаць руль. Але не гэта галоўнае. Цікава, што вось гэтае пакрыццё, яно як бы абараняе вашы касцяшкі, вашы пальцы, калі ненарокам вы зваліліся там і не пашкодзіць сабе. І яшчэ што цікава, вось тут, калі прыглядзецца, бачыце вось такое, ёсць іншае, но адрозніваецца. Я адмыслова іх перагарнуў адну пару, каб паглядзець. Вось тут такі кавалак матэрыялу, калі вы ўжо зусім уже недзе грохнуліся, каб не пашкодзіць сабе руку. Вось яны іх розных памераў, гэтыя фоксаўскія пальчаткі Flex Air Pro. І яны вельмі такія ад іх добрыя водгукі. Таму, калі вы будете выбіраць, выбірайце правераныя фоксы. Усім усяго найлепшага і добрых паездак і вандровак на добрых роварах. Пакуль.